Лукашенко публічна счапіўся з прэзідэнтам Арменіі. Нікола Пашыньян адмовіўся прыязджаць у Менск на наступны саміт Еўразійскага эканамічнага саюзу. За проблема далеко до Минска или некому вас подвести, но мы организуем доставку вашей делегации, если нужно. Пашыньян вырашыў, што ягоная дэлегацыя прыме ўдзел онлайн. На гэта Лукашенко адказаў, што можа не будзе тэлевізара, каб вы дыстанцыйна выступалі. Нет проблем, нет проблем. Я понимаю, что, может, у вас появились еще и проблемы с телевизорами. Я понимаю, отношусь к этому. Раней Пашыньян заяўляў, што ні ён, ні які-небудзь іншы афіцыйны прадстаўнік Арменіі не паедзе ў Беларусь, пакуль ва ўладзе ў Менску знаходзіцца Лукашенко. Такую заяву ён зрабіў пасля таго, як Лукашенко назваў вайну за Нагорны Карабах вызваленчай для Азербайджану і прапанаваў прэзідэнту Аліеву дапамагчы ў пасляваенным аднаўленні краіны. Сёлета ж дэмакратычныя сілы Арменіі запатрабавалі ад уладаў краіны кладна разарваць дыпламатычныя адносіны з Беларусю да зняцця дыктатара Лукашэнкі з пасады. Яны закідалі дыпламатычную місію Беларусі ў Арменіі яйкамі, памідорамі і бульбай. Гэта не першы раз, калі Арменія ігнаруе мерапрыемствы ў Менску. Ереван фактычна замарозіў свой удзел у арганізацыі дамовы аб калектыўнай бяспецы, саміт якой праходзіў у лістападзе ў Менску.